Пахвалёны Иисус Христос. З Евангелия ад Матвея. Калі ж настаў вечар, ягоныя вучні падышлі да яго і сказалі: «Пустыннае гэтае месца, і гадзіна ўжо позняя. Адпусці людзей, каб яны пайшлі у паселішчы і купілі ежы сабе». Ён сказаў ім: «Не трэба ім есці, не трэба ім ісці, вы дайце ім есці». Яны ж сказалі яму: «У нас тут толькі 5 хлябоў і 2 рыбіны». Ён сказаў: «Прынясіце іх мне сюды». І загадаўшы народу сесці на траву, ён узяў 5 хлябоў і 2 рыбіны, паглядзеў на неба, благаславіў і, разламаўшы, даў хлеб вучням, а вучні людзям. І ўсе ели і насыціліся, і з кавалкаў, што засталіся, сабралі 12 поўных кашоў. А тых, хто еў, было каля 5000 чалавек, не лічачы жанчын і дзяцей. Маем сёння ў літургіі апісанне аднаго з вядомых цудаў Хрыста, размнажэння хлеба. І гэтыя цуды ці цуд цікавыя тым, што яны маюць розныя ўзроўні, розныя тэмы пры гэтым цудзе адкрываюцца, такія па-свойму, такія своеасаблівыя гэтыя цуды размнажэння хлеба. І кажу цуды, таму што ёсць версіі, што гэта адзін раз здарылася, ёсць версіі, што гэта некалькі разоў здаралася. Недзе Хрыстос насыціў 5000 чалавек, як сёння мы чуем, у іншых месцах мы чытаем пра 4000 чалавек. Таму не выключана, што гэты цуд нават не адзін раз адбываўся. І з аднаго боку, ось першы ўзровень, як глядзець на гэты цуд, это проста, фізічны цуд. Хлеба не было, ці рыбы не было, яны з'явіліся. Я некалі быў сведкам, як місіянеры распавядалі, которые служылі у Бразіліі, і распавядалі, што аднойчы падчас літургіі і імшы ў такіх бедных раёнах у капліцы забеглі дзеці, і яны хацелі ім нешта даць. Яны дзецям сказалі: «Пачакайце, калі застанецёся да канца святой імшы, мы пасля дадзім вам нейкі сюрпрыз». Ну і гэта трущобы, фавелы, бедныя раёны. Дзеці хутка сообразілі, зразумелі, выйшлі з імшы і прывялі цэлы натоўп іншых дзяцей. І місіянеры такія кажуць: «Ой», а яны такія харызматычныя былі, кажуць, што рабіць не чакалі, а яны хацелі ім шакаладкай падзяліцца, 1 ці 2 шакаладкамі. І тут цэлы натоўп, можа, з 500 тых дзяцей збеглася. Яны кажуць: «Мы рашылі, як будзе, так будзе». Яны паламалі шакаладку на кавалачкі і кінулі ў нейкую карзіну, накрылі тканінай, каб ніхто не выбіраў лепшае, большае. І калі што, дзеці ўжо ладна, падзеліцеся. І яны кажуць: «І мы чакалі, калі ж урэшце скончыцца шакалад, а ён не сканчваўся». Дзеці бралі. Мы, кажуць, прыкінулі ўжо адразу, сколькі мы падзялілі. Там яўна не было іх 50. Няхай 20 кавалкаў было ў лепшым раскладзе. Дзеці бралі, ён не скончыўся. І пасля, кажуць, адкрылі, ён яшчэ быў, гэтыя кавалкі. Так распавядалі, праверыць не магу. Такі, памятаю, місіянеры казалі: «Мы не бачылі яшчэ размнажэння хлеба, але размнажэнне шакалада бачылі». Вось это адзін узровень цуда. Людзі галодныя, Хрыстос іх проста накарміў хлебам. Другі ўзровень гэтага цуда – гэта, канешне, вобраз Эўхарыстыі. Асабліва это бачна ў Евангеліі ад Яна, дзе евангеліст Ян, ён увогуле не падае нават традыцыйнага для нас апісання Эўхарыстыі, устанаўлення Эўхарыстыі, апошняй вячэры. Замест гэтага ён паказвае жэст любві, абмыццё ног. І многія даследчыкі кажуць, таму што ўсю вось гэтую пабожнасць эўхарыстычную, калі Хрыстос кажа: «Бярыце гэта цела маё, бярыце гэта кроў мая»,
ён усю гэтую ідэю уклаў у цуд размнажэння хлеба ў 6 раздзеле ад Яна. І таму вось з гэтым цудам і многія святыя і каментатары, канешне, бачаць паралель, да, што это ў нейкай ступені прадказання. Падобна як Христос насыціў хлебам людзей на пустыні, которые яго слухалі, падобна як Бог даў манну Маісею і ізраільскаму народу. Падобным чынам Бог размнажае вось гэты хлеб, который становіцца целам Христовым і насычае ўвесь свой народ. Ну вось такая тэалогія, такая сувязь, скажем так, гэтых ідэй эўхарыстычных з цудам размнажэння хлеба. А яшчэ трэці ўзровень, на который я сёння найбольш хачу звярнуць увагу, гэта той, што апосталы у нейкай ступені яны правакуюць Хрыста на гэты цуд. Яны прыходзяць да яго і кажуць, што позні час, адпусці народ, бо яны заслабнуць у дарозе, хай ідуць у гарады і купяць сабе хлеба. І Христос ім кажа дзіўныя словы: вы дайце ім есці. Апосталы здзіўляюцца, як, няма і так далей. Христос робіць цуд размнажэння хлеба, і апосталы даюць людзям есці, яны раздаюць. Інакш кажучы, яны такіх на розных узроўнях удзельнічаюць у гэтым цудзе. Яны просяць Хрыста, яны нясуць гэты хлеб, збіраюць яго, каб нічога там не засталося. Таксама это вобразы эўхарыстычныя, што вось выкінуць нельга нічога, это трэба берагчы, это важна, это святое. Вось этот хлеб эўхарыстычны, цела Хрыста. Але вот важная эта фраза, вот яна гучыць: вы дайце ім есці. Я асабіста бачу тут яшчэ нешта сапраўды глыбейшае. Вы, як пастыры, дайце народу есці, накарміце народ. І Христос гэта кажа апосталам, тыя, которые з ім прабываюць з дня ў дзень, месяцамі, магчыма, ўжо годы, яны кормяцца Христом, яны кормяцца ягонай прысутнасцю, яны кормяцца прысутнасцю Божай. І Христос кажа: накарміце мой народ. Тое, што вы атрымалі, цяпер накарміце мой народ. Вось такую бачу, скажем так, ідэю таксама, вось у гэтых словах, такую сімволіку я асабіста угледжваю. І гэта важная ідэя, важная сімволіка. Ёсць такое правіла, сказаў бы філасофскае, але не толькі такое, жыцейскае правіла: не можаш даць іншым таго, чаго ты не маеш. Мы не можам накарміць людзей, калі мы самі не пітаемся. Калі ў нас не будзе адносінаў з Господам, і мы самі ім не насычаемся, то нікому ніякага Бога мы паказаць не здольныя будзем. Калі Дух Святы ў нас жыць не будзе, то мы нікому і не дадзім яго, мы не падзелімся духам, который ў нас прабывае. Калі мы не будзем мець у сабе радасці Божай, міра Божага, то нікому мы гэта не дадзім, і не трэба нават людзям казаць, што яны павінны шукаць недзе мір і радасць Божую, таму што трэба самім нешта такое мець, каб пасля людзям падзяліцца з імі. Вот это значыць: вы дайце мне есці. Вы дайце ім есці. Калі людзі сваіх дзяцей, бацькі сваіх дзяцей пачынаюць мурыжыць, што яны павінны маліцца, але самі не маюць такога вопыту, то это просто маралізатарства, которое выносіць мозг дзецям, не больш таго. Дзеці ўзбунтуюцца вельмі хутка і будуць мець рацыю, таму што для бацькоў-то вартасці не мае, яны не моляцца. А я такіх прыкладаў поўна бачыў. Пабожныя католікі ганяюць сваіх дзяцей, што ім трэба маліцца, а самі вартасці ў гэтым не бачаць. Там часу няма, зразумела, апраўданне заўсёды мы знойдзем. Ці чытайце Слово Божие, а самі так і не пачалі. Это не, так это не працуе. Христос
Вось гэта вот тэма насычэння. Увогуле цікава, што Бог хоча нас насычаць. Ён жывая вада, ён хлеб, які зайшоў з нябёсаў, да, ён хоча нас насычаць. І ён у нейкай ступені вось апосталам дае зачын. Ён прапаведвае, ён вучыць, ён ходзіць разам з імі, і пасля ён гэтага рабіць не будзе. Апосталы тое, што атрымаюць, яны павінны будуць праз сябе прапусціць і падзяліцца з іншымі людзьмі. І Христос не прыйдзе ўжо другі раз на зямлю, каб зноў тое самае тлумачыць, дзяліцца і так далей. Ён прыйдзе ўжо дзеля суда, дзеля заканчэння гэтага міра, гэтага свету. Вось это такая адказнасць, што тога Бога, которага ты пазнаў, ты павінен цяпер даць іншым. Калі ты гэтага не зробіш і будзеш чакаць, што людзі самі неяк там павінны дагадацца, дадумацца, то не, так это не працуе. І вот этот вот момент, ён важны. Христос кажа, што Дух Святы нагадае вам тое, што я вам сказаў, але занава Христос ужо гэтага рабіць не будзе. І таму гэта ў нейкай ступені задача не толькі, канешне, апосталаў, а кожнага веруючага. Калі ты хоць як-небудзь Бога пазнаў, хоць як-небудзь насыціўся яго прысутнасцю, ці пазнаючы любоў Божую, ці пазнаючы Слова Божае, ці адкрываючы Святога Духа, вот калі ты праз сябе з гэтых рэчаў нешта прапусціў, тады ты зможаш і другім пра гэта сказаць і паказаць. Нейкім дзіўным, містычным нават спосабам. І гэта не веды, гэта не інтэлектуалізацыя, это нешта іншае, это прысутнасць Бога ў табе. Вот это значыць, дайце ім есці. Я памятаю, як калі ўжо хадзіў на сустрэчы малітоўныя, і там у Польшы, калі вучыўся, студэнты, моладзь, многа. І адзін мой сябра, аднакурснік, ён папрасіў, а можна я з табой пайду? Бо з семінарыі толькі я хадзіў на пачатку. Я кажу, да, пайшлі. І ў той час казала сведчанне адна дзяўчына, яна вучылася на матэматыцы, і яна падзялілася вельмі прыватнымі рэчамі публічна перад вялікай аўдыторыяй. Яна была залежная ад граху мастурбацыі. Не магла гэтага пазбыцца, і нейкім там чынам Бог яе вызваліў. І яна ў такой радасці, удзячнасці Богу, яна аддавала яму славу і расказвала, вот як Бог яе вызваліў ад мастурбацыі. Па-першае, это сарамлівыя тэмы. Я памятаю, на той час нават я не быў прывыкшы, вот калі так вот адкрыта шчыра людзі здольныя гаварыць. У мяне, як я толькі пачуў, мяне там вушкі акуратненька скручваліся, я там думаў, на што яна это гаворыць, это нешта такое аж трошку непрыемна было, такое ўнутры, вот не быў нават я гатовы. Але яна з такой удзячнасцю гэта казала, што Бог это зрабіў. Яна пасля плакала, рыдала і паўтарала пастаянна тую самую фразу, каб вы толькі ведалі, як ён нас любіць. І мне гэта не надта захадзіла. Я так думаў, што нейкае сведчанне такое не асоба, маглі некага іншага там падабраць і выбраць, нешта такое. А пасля ў свайго вот гэтага сябра пытаюся, як табе? А ён хадзіў на розныя сустрэчы, шмат дзе быў. І мы з ім вярталіся, а ён мне кажа, слухай, я яшчэ ніколі ў жыцці не бачыў, каб нехта прапаведваў з такой моцай. Я памятаю, я так здзівіўся, таму што тое, што для мяне было, назовём это саплямі, слязьмі, нешта такое неудачнае, для яго аказалася это агромнай сілай. Таму што тая дзяўчына, которая перажыла нешта, праз сябе прапусціла, яна здольная падзяліцца з іншымі. І не факт, што іншыя ўсе павінны это пачуць і зразумець. Не. Але калі ты шчыра праз сябе прапускаеш, ты сама насыцілася, накармілася, нехта ды знойдзецца, каго ты зможаш накарміць, калі ты сапраўды было Божае. І няма такіх рэчаў, што нам усім усё павінна падабацца. Можна сказаць, так як з ежай, у кожнага ёсць свае густы.
Нехта любіць вось гэта есть, а нехта не любіць, нейкія прадукты мы там успрымаем, не успрымаем. І падобна тут, у кожнага ёсць свае этапы жыцця духоўнага. Да, вот. Нема такога, што ўсе павінны тое самае слухаць, тое самае любіць, таксама маліцца. Это лухта поўная. Вось, але калі гэта Божае, да, калі гэта перажытае, праз сябе прапушчанае, калі гэта цябе насыціла, то будуць людзі, которые насыцяцца падобна. Можа, іх не так шмат будзе. І вот так вот гэта працуе. І, это для мяне тэма важная. Ёсць такое правило для мяне одно. Я ім жыву увесь час гэтым правілам. Яно не мяняецца. З самага пачатку, як я толькі пазнаваў Святога Духа. Ёсць такое ў мяне правіла, што нават не гавары тое, што табе не ляжыць на сэрца. Не прапаведвай людзям таго, чаго ты сам пра сябе не прапускаеш. Я заўсёды так рабіў, што я браў Слова Божае, ты молішся, і ў нейкай ступені прыслухоўваешся к сабе. Што проста інфармацыю перадаць, это зусім іншая тэма. А прапусціць праз сябе, прыслухоўваючыся, да, як што на сэрца ляжа, нават мне цяжка растлумачыць, як это працуе, але ты неяк як усядно са Святым Духам унутры самога сябе слухаеш. І я так з усімі тэмамі, канферэнцыямі, рэкалекцыямі, прапаведваннем, да, ты ў нейкай ступені спачатку сам прабуеш паесці, пасля ты можаш некага там де пакарміць. Далёка не ўсіх, але хаця бы некага там. І вось, так яно працуе. І гэта нашае прызванне людзей веруючых, тых, хто сустрэўся з Богом жывым, таксама у адпаведны час умець накарміць іншых. Як пісаў апостол Павел, як могуць яны паверыць, калі ім ніхто не прапаведвае? Як могуць людзі гэтага міра пазнаць нейкі, назовём так, смак Бога, калі тыя, хто пазнаў Бога, затрымліваюць это толькі для сябе і не кормяць іншых. Адкуль людзі павінны дагадацца. І думаю, што это нашае прызванне ўсіх веруючых. Той, хто Бога пазнаў і хаця б крыху, маласць-малая ім насыціўся, трэба быць гатовым, каб накарміць іншых. Пахвалёны Езус Христос.